Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Ася Беларуска і вы ў маёй чытальнай зале. Працягваем з вами таямніцу сядзібы. Чацвёртая частка называецца «План Б ці прыватная ініцыятыва». Паехалі! На другі дзень Стэпаніда ўварвалася ў кабінет Вайтовіча і кінула на стол паперку, якую ёй прынес участковы Грушаўкі. «Як гэтае разумець, Аркадзь?» Дырэктар глядзеў на Шыбеку разгублена, потым апусціў вочы, прабегся імі па тэксце. Уздыхнуў, наліў сабе вады з графіну і выхіліў шклянку цалкам. Стэпаніда не дачакалася адказу і дадала раззлаваным гучным голасам. «Ніякай логіцы. Спачатку далі дазвол, потым адазвалі. Каму я там што замінаю глядзець? Дзякуючы нашай ніякай экспазіцыйнай сістэме да рэйтанаў наведвальнікі заходзяць, як здань на купаллі». Вайтовіч з гучным выдыхам злакціўся, паклаў падбароддзе на руку і зноў праглядзеў паперу. «З міністэрства», – заўважыў ён. «Нічога ўжо не зробіш. Можна напісаць абскарджанне рашэння. Увосені, пэўна, разгледзяць». Шыбека апусцілася ў крэсла насупраць дырэктара, пакруціла ў галаве апошняе слова яго і спахапілася. «Як увосені? Так доўга?» Калегія звычайна доўга і грунтоўна разглядае пытанні, пачаў быў Вайтовіч тлумачыць, але Стэпаніда перапыніла яго. «А як тады гэтак хутка зрабілі забарону мне? Я 2 месяцы чакала дазволу на даследчыя работы. Выяўляецца, што амаль адразу нехта падняў пытанне пра забарону». Дырэктар моўчкі выняў насоўку з кішэні і працёр спацелы твар. «А можа, хто з высокай пасады звярнуўся ў калегію?» Зноў спытала Стэпаніда і зазірнула ў вочы дырэктара. Той сунуў бровы і прызадумаўся. Стэпаніда раптам ахнула і ляпнула ў далоні. Твар яе заружавеў і заіскрыўся ад гневу. Паўшэптам, выціскаючы словы скрозь зубы, жанчына прамовіла: «Спадар мецэнат!» «Станіслаў?» – здзівіўся Вайтовіч. «А што з ім?» «Ты ж не ведаеш, Аркадзь, але ён наведваў мяне ў сядзібе, прасіў, каб я спыніла раскопкі». Стэпаніда, прыгадаўшы падзеі тых дзён, ахнула зноў і пабляднела. «Гэта ён!» – прашаптала яна. «Усё ён!» Расхваляваная, Шыбека падскочыла і закрочыла па кабінеце. Спачатку прыехаў мецэнат, потым зніклі рыдлёўкі і іншае абсталяванне. Далей нехта падкінуў у зямлю раскопу дымавую шапку, так што працаўнікі мае спужаліся і збеглі. А пасля нехта падчас навальніцы зламаў насціл, і ўвесь раскоп заліло вадой з глінай ды гразю. Напрыканцы, як тая вішанка на дзярмовым торце, паперка з міністэрства. Стэпаніда схапіла дакумент і патрэсла ім у паветры. Вайтовіч падняўся і прайшоўся да вокнаў. Задумлівым позіркам некалькі хвілін ён разглядаў дарогу пад вокнамі і палетнямі шчаслівых мінакоў, што няспешна шпацыравалі па тратуарах. Захацелася пайсці з працы і рвануць на дачу, у духмяны цень садка, дзе спеюць яблыні і грушы. Аркадзь стомлена ўздыхнуў і прамовіў: «Я сумняюся, што спадар Станіслаў мае дачыненне да забароны. Ён ужо даўно не малады чалавек, інтэлігентны, высакародны такі. Навошта яму чаніць табе перашкоды? А іншае, пра што ты распавяла, можа, то мясцовыя лабідуды жарта ў дзеле». Дырэктар абярнуўся на Шыбеку, якая, не атрымаўшы падтрымкі, разгублена разглядала яго. «Ну, добра, не хвалюйся. Я патэлефаную аднаму другому знаёмаму, паспытаю, хто ініцыяваў забарону твайму праекту». «А мне што? Сядзець і чакаць?» – здзівілася Стэпаніда. Дырэктар у адказ толькі развёў рукамі. Увечары Стэпаніда распавяла падрабязнасці размовы з дырэктарам сяброўцы. Эмілія некалькі хвілін разглядала стомленую і зломленую постаць Шыбекі, раскіданую на канапе. Заўсёды бойкая і рашучая, Стэпаніда цяпер ляжала закрытымі вачыма, нерухома і ледзь дыхала, нібы страціла волю да жыцця. Эмілія разумела стан сяброўкі. Там, у рэйтанаў, яны наблізіліся да адказаў на свае пытанні, дакапаліся да ісціны, што амаль адчувалі подых падзей 18 стагоддзя. Заставалася зрабіць апошнія некалькі крокаў, калі раптам нехта вырваў лесвіцу з-пад ног. Эмілія адкінула цяжкія думкі і заварыла кавы. «Падымайся!» – скамандавала яна сяброўцы, трымаючы ў руках са свежым манікюрам паднос з духмянымі філіжанкамі. «Лежучы тут, мы нічога не зменім». Стэпаніда з неахвотай расплюшчыла вочы і пільна паглядзела на прыгожы у атачэнні чорных курчавых валасоў твар Эміліі. У вачах яе маленькім агеньчыкам адлюстроўвалася жоўтае святло таршэра. А можа, тое дрыжала нейкая ідэя, што пульсавала ў сэрцы ўжо некаторы час. «А што ты прапануеш?» – спытала Стэпаніда, паднялася і ўзяла ў далоні кубачак. Эмілія гулліва паківала галавой, сёрбнула гарачай кавы з пенкай і зазірнула ў вочы сяброўцы. «Ну, паперу ты атрымала. Загад выканала, працу спыніла, нават у музеі сваім паявілася. І што?
А то, што можна вяртацца і працягваць працу, пакуль хто што сцяміць, мы ўжо ўсё скончым. А як жа грошы? Не ўсё ў жыцці неабходна рабіць за бюджэтныя грошы, усміхнулася Эмілія. Вазьмі сабе вакацыі. Рыдлёўку вядзерца я табе куплю. Бытоўка, здаецца, яшчэ там стаіць. Калі не, дык возьмем які пакойчык у арэнду. А мо і цэлы таунхаус, засмяялася Міхалевіч і са смакам адпіла кавы. Пакліч Сцежка яшчэ і сваіх студэнтаў. Хай папрацуюць за залік аўтаматам на будучы год. Эмілія дзелавіта паставіла філіжанку на журнальны столік і нахілілася да Стэпаніды. Самае цяжкае ўжо зроблена. Засталося падкапаць крыху, прарубіць уваход і вось яно, таямнічае скляпенне Тадэвуша Рэйтана. І пана каханка, дадала Стэпаніда, задумліва разглядаючы кафейную гушчу на дне фарфоравай філіжанкі. Думкі хаатычным роем круціліся і гудзелі ў галаве жанчыны. Эмілія слушна заўважыла, разважала Шыбека, самае цяжка ўжо зроблена. Пакуль хто ў міністэрстве даведаецца, што яна аднавіла працу, яны ў чатырох ужо ўсё зробяць. На здзіўленне Стэпаніды Антось і Уладзь адгукнуліся з гатоўнасцю, нават пра залік не спыталі. Сапраўдныя археолагі, думала Шыбека ранішняй дарогай, паглядаючы на хлопцаў у люстра задняга погляду. На тэрыторыі старой каменнай сядзібы ці бровара, як звычайна лічылася, усё засталося на тых жа месцах, як Стэпаніда з камандай археолагаў пакінула некалькі дзён таму. Нават жылую бытоўку яшчэ нікуды не адвезлі. Студэнты, саскочыўшы з машыны, хуценька пераапрануліся і ўзяліся за працу. Эмілія, нацягнуўшы на рукі 2 пары пяльчатак, каб захаваць прыгожы фрэнч, старанна дапамагала сяброўцы счышчаць з цэглы металічнымі шчоткамі засохлую наліплую зямлю. І ўжо ўвечары ўся плошча столі скляпення была цалкам адкрытая воку. Уночы Стэпаніда доўга варочалася ў ложку. Думкі яе, насычаныя радасцю, яскравымі іскаркамі асвятлялі галаву і разганялі сон. Пэўна, ўжо заўтра, думала Шыбека, не заўважаючы нават, як усміхаецца сама сабе ў цемры. Заўтра яна ўбачыць таямніцу, якая хавалася ад усіх амаль 2 стагоддзя. Яна напіша вялікую працу пра свае пошукі, арганізуе выставу і будзе чытаць лекцыі, перавозячы экспанаты і сваю гісторыю пошуку з горада ў горад. Хутка паснедаўшы, Стэпаніда пагнала свой археалагічны гурток на працу. Студэнты падкапалі ў баку ад скляпення і ўжо шукалі месца ў муры, дзе можна бяспечна разабраць кладку і ўвайсці ўнутр. Тым часам Шыбека правяла кабель па даўжальніку, працягнула лямпу пражэктар, падрыхтавала некалькі рэспіратараў і праверыла, каб усе тэлефоны з камеры мелі поўны зарад. Сонца паднялося высока і раскідвала сваіх зайчыкаў-праменчыкаў скрозь густую лістоту на раскоп і твары Антося і Уладзі, якія ўжо пэўны час спрачаліся, выбіраючы месца для першага свярлення. Стэпаніда затрымалася каля іх, слухаючы спрэчку хлопцаў, калі Эмілія звярнула яе ўвагу на фігуру, што павольна тупала па брукаванцы. Стомлены доўгай пешай хадой, да раскопу набліжаўся капітан Алесь Будзько. Цяжка дыхаючы, ён спыніўся перад Шыбекай, абцёр пачырванелы твар насоўкай і папрасіў вады. Эмілія падала пляшку і яшчэ некалькі секунд участковы піў са смакам і характэрнымі гукамі. «Парушаеце загад?» – нарэшце спытаў ён. Стэпаніда усміхнулася і спытала ў адказ: «А як вашае следства? Атрымалася адшукаць інвентар музея, які ў нас скралі?» «Таму я і тут», – усміхнуўся капітан. «Некалькі дзён таму знайшлі месца вогнішча за полем. Усё драўлянае, вядома, пагарэла. Металічныя ж дэталі, хоць і ў сажы, але ацалелі. Мяркую, то і ёсць ваш інвентар». Участковы паказаў Стэпанідзе здымак. Яна падлічыла агульную колькасць інструментаў і разгублена паціснула плячыма. «Ну, можа, і яны. Ведаеце, я не была прывязана да інвентару эмацыйна, каб памятаць кожны рубец альбо ўмяціну. Ну, то я буду закрываць справу», – з палёгкай уздыхнуў Алесь Будзько. «А пра гэтае», – Стэпаніда яго перапыніла, – «нельга кідаць працу, калі амаль усё зроблена. Захад я выканала, экспедыцыя сабралася і з'ехала. Ну, а мы тут...» Шыбека агледзелася на Эмілію, усміхнулася і перавяла позірк зноў на участковага. «Мы з сябрамі, як прыватная ініцыятыва». Капітан абярнуўся, прыглядзеўся ў залітую спёкай далечыню і прамовіў, задумліва разважаючы: «Прыватная то так, але на дзяржаўнай маёмасці, усё ж архітэктурная каштоўнасць». Ён падышоў да студэнтаў, прыглядзеўся да мура і сказаў: «Ніжэй другога рада вы маеце ўжо і ўзмацніце потым якой дошкай, каб на галаву не пасыпалася». Ён паглядзеў на здзіўленую Стэпаніду і патлумачыў: «2 гады таму дапамагаў цесцю разбіраць частку дома, то ёсць які-ніякі досвед. Слухайце, спадарыня Стэпаніда, я прыйшоў, бо нехта далажыў, што раскопкі аднавіліся. Як вы самі разумееце, не адрыгаваць я не мог. Але ж я бачу, што вы не ахвотнікі да золата, не чорнакапацелі якія, што рыскаюць паўсюль, абы нажыцца. Таму данясенне сваё я прытрымаю. Бюракратыя, як вы разумееце, справа не хуткая.
Капітан Алесь Будзько усміхнуўся і зноў аглянуўся. Пагатоў, машына мая зламалася, і, пэўна, не хутка калегі мяне забяруць адсюль. Яшчэ праз некалькі гадзін частка сцяны скляпення была разабраная. Унутр правялі святло і спусцілі драбіну. Стэпаніда са сваім археалагічным гуртом і нават разам з участковым Алесем Будзько узброілася відэакамерай і, няспешна спускаючыся па лесвіцы, асцярожна саступіла ў забытае часам скляпенне. Калі вочы звыклі да змроку, Стэпаніда ўбачыла хімічную лабараторыю. Так яна падумала на пачатку. Каля адной сцяны высілася шафа з мноствам кніжак на розных мовах і на латыні ў тым ліку. Там, дзе яны зрабілі ўваход, акурат пад драбінай стаяў пісьмовы стол з дабротнага дрэва. На ім пад шчыльным слоем пылу высіліся стосы кніг і спісаных папер. Ляжалі прылады для пісьма 17 стагоддзя і некалькі нататнікаў, адзін з якіх застаўся адчыненым на пустой старонцы. На краі стала каля фарбаванай сцяны стаяў пусты графін і некалькі крышталёвых кубачкаў. А на крэсле побач вісела накідка і галаўны ўбор. Усё выглядала так, нібы гаспадар скляпення пакінуў яго аднойчы, збіраючыся наведаць зноў, але так і не вярнуўся. Уздоўж трэцяй сцяны знаходзіліся металічныя стэлажы з радамі шклянак, разнастайных колб і маленькіх слоікаў з назвамі хімічных рэчываў, зробленых на латыні. А вось пасярэдзіне прасторы стаяла штосьці незразумелае і даволі футурыстычнае. На пачатку вочы кідалася быццам звычайнае крэсла, аднак за яго спінкай узвышаліся рады шкляных трубак, якія віліся і спляталіся адна з адной. У некаторых месцах да трубак далучаліся колбы, якія сваім носікам упляталіся ў дзівосны танец шкла. Бліжэй да падлогі трубкі і колбы мелі сляды сажы, і пад слоем пяску, калі Стэпаніда крыху змяла яго, яна заўважыла ўласцівыя да 17 стагоддзя хімічныя гарэлкі. Шкляныя трубкі падымаліся высока над крэслам, аднак у нейкі момант адна з іх адыходзіла ад сваіх сябровак, звужалася дыяметрам і паварочвала ў напрамку крэсла. Трубка мела раздвоены канец і здавалася, што калі нехта сядаў у крэсла, яна мусіла ўваходзіць проста ў нос. «Інгалятар 17 стагоддзя?» – спытала Эмілія, парушыўшы маўчанне. «Ну ці трубка для курэння опіума?» – адгукнуўся участковы. Археолагі паглядзелі на яго са здзіўленнем. «За гады сваёй працы я шмат чаго бачыў», – адказаў Алесь Будзько на нямыя пытанні. «У 80% выпадкаў усё было звязана з вырабам ці ўжываннем наркотыкаў». Стэпаніда усміхнулася яму. «Буду спадзявацца, што крэсла ўваходзіць у тую 20-ку». Да вечара Шыбека сфатаграфавала ў скляпенні лабараторыі кожны куточак і кожную дэталь. Антос і Уладзь склалі спіс усіх рэчаў, што былі пакінутыя тут іх гаспадаром. А калі над сядзібай разлівалася ружовае сутонне, Стэпаніда забрала са стала нататнікі і некалькі кніг і разам з камандай археолагаў пакінула скляпенне. «Вас, пэўна, не шукаюць», – заўважыла яна ўчастковаму, скідаючы маску з твару. Капітан Будзько разгублена ўглядаўся ў пустую алею. «А давайте падвязем спадара міліцыянера ў горад, а заадно і павячэраем», – прапанавала Эмілія, якая за некалькі хвілін у душы змыла стомленасць і цяпер ззяла ў прыцемках светлым ільняным касцюмам з доўгай спадніцай. Не спаўшы мінулую ноч, пасля поўнага ўражання ў дню ды сытнай вячэры ў мясцовай карчме, Стэпаніда правалілася ў глыбокі салодкі сон. У ім яна зноў і зноў спускалася ў скляпенне, залівалася радасцю і кожны раз знаходзіла розныя новыя цікавыя рэчы. Шыбека хвалявалася, мітусілася, рабіла здымкі і нагадвала студэнтам, каб яны ўважліва занатоўвалі кожную цікавостку. Адтуль, з чароўнага ўяўленага скляпення, Стэпаніду выштурхнула чыясьці рука, што тармасіла за плячо. Устурбаваны голас настойліва заклікаў абудзіцца. Шыбека адкрыла вочы. Пакойчык бытоўкі асвятляўся чырвоным дрыготкім зарывам, а над ёй самой навісаў скрыўлены жалем твар Эміліі. Стэпаніда падхапілася і глянула ў акенца. За спінай зашамацеў слязлівы голас сяброўкі. «Усё згарэла!» У цемры летняй ночы пад высокімі старымі вязамі ды клёнамі стаяла вялізная машына пажарнай службы і падміргвала чырвонымі лямпачкамі. Вакол раскопу хадзілі пажарныя з бранзбойтамі, баграмі і яшчэ нейкімі прыладамі. І ўсе рухаліся, як на запаволеным кадры. Нават агонь, які час ад часу вырываўся з адтуліны ў муры, палаў няспешна і вельмі прыгожа. «Усё скончана», – падумалася Стэпанідзе. Таямніца, якую яна раскапала, да якой паспела даткнуцца, знікала пакрысе ў яскравым полымі. Таямніца сядзібы Рэйтанаў назаўсёды застанецца неразгаданай. Усе заміналі ёй,
спадар Станіслаў, які не жадаў падзяліцца ведамі. Зніклыя інструменты, дымавая шашка, вяскоўцы, што струсіўшы збеглі з раскопу, навальніца, якая нанесла зямлі, бо нехта зламаў насціл, міністэрства, што прыслала забарону на даследаванне, а цяпер і пажар. Степаніда стомлена разглядала, як рушыцца яе мара адкрыць таямніцу свету, і раптам згадала, што ў тэлефоне ёсць непрачытаная вестка ад дырэктара музею. Яна здымала працоўны стол у скляпенні, калі на экране з'явілася паведамленне. Шыбека змахнула яго і працягнула вывучэнне, а потым увогуле забылася на тую галасоўку ад Вайтовіча, а тут раптам прыгадалася. Цяпер яна выняла з кішэні тэлефон і ўключыла запіс. Некалькі сказаў, якія перабіваліся зацяжнымі распавялі Степанідзе, што яна мела рацыю, бо забарону раскопам у сядзібе рэйтанаў ініцыяваў гісторык і навуковец, актыўны працаўнік міністэрства, але зрабіў ён тое па просьбе спадара мецэната Станіслава Кара-Дзівілава. Степаніда прыбрала тэлефон. Усё вакол страціла для яе будзь-які сэнс. Падышоў частковы Антось Будзько, у зашпіленай з перакосам кашулі і з адбіткам падушцы на твары. Колькі хвілін пастаяў моўчкі, уздыхнуў і з сваім звычайным насупленым голасам прамовіў. Пажарныя кажуць, што пахла палівам. Падобна на бензін, як патушаць правядуць расследаванне, але і цяпер падобна на падпал. Гэта ён, кінула Степаніда, развярнулася і пайшла ў цемру.